ішоў і дайшоў. Камаі! Віцебская вобласць, Пастаўскі раён, вёска Камай, Беларусь. Камаі вядомы з 16 стагоддзя. Шмат, конечно, было у Камаю уладальнікаў, але местным жыхарам запомніўся апошні з іх. Гэта пан Чаховіч. Гэта, кажуць, быў моцны, вялікі, экстравагантны чалавек. А яшчэ пра яго кажуць, што ён быў чрэвуугоднік. Ну, любіў дзядзька смачна перакусіць. І, відаць, з-за гэтага ён і пакутаваў на хваробу страўніка. Куды ён толькі не звяртаўся. Ён ездзіў лечыцца ў Еўропу, хадзіў па розных бабках, нічога яму не дапамагала. А ў 1939 годзе ён застаўся ў сваім маёнтку і так патрапіў у лапы да бальшавікоў. Пры невядомых абставінах ён ненадоўга знік. У 1941 годзе пан Чаховіч вярнуўся ў Камай. Вярнуўся ён моцным, дужым, падцягнутым чалавекам. І калі яго сустракалі местныя, яго пыталіся: «Ну як, пан Чаховіч, здароўе?» Пан Чаховіч усміхаўся і казаў: «Камуністы добрыя лекары». Любоў зла, палюбіш і беднага. У пана Чаховіча была дачка Ірэна. І вось гэтая Ірэна закахалася ў нейка там беднага хлапца і папрасіла у бацькі дазволу на шлюб. Бацька, вядома, сказаў ёй: «Не». Тады яна яму сказала: «Калі ты не дазволіш, я пайду ў манастыр». Сказала і зарабіла. Прабыла яна ў манастыры 10 гадоў. 10 гадоў Чаховіч хадзіў да яе і умаляў проста вярнуцца назад. Вярнулася. Але больш Чаховіч ёй ніколі не пярэчыў. Вёска Камаі – гэта звычайная вёска, якіх шмат на Беларусі. Але ёсць тут адна асаблівасць. Гэта храм Іоанна Крысціцеля. Ён авеяны легендамі і паданнямі, праўдападобнымі і не вельмі. Гэты храм пабудаваны на пачатку 17 стагоддзя. А так як тыя часы знакамітыя сваімі бесканечнымі войнамі, то людзям прыходзілася абараняць свой дом, сваю сям'ю, сваю веру. І нават храмы будавалі ў выглядзе крэпасці. У 1709 годзе праз Камаі праходзіла 12-тысячнае войска шведскага караля Карла XII. Людзі, жыхары мястэчка схаваліся ў гэтым касцёле. Тады шведы паставілі гарматы і з гэтых гармат пачалі паліць па касцёлу. Вось, засталіся нават ядры. Разбіцены касцёл так і не змаглі і ўзялі ў аблогу. Народ аблогу не вытрымаў і здаўся. Старажылы расказваюць, што калісьці у гэтым храме было 2 святары. І яны паміж сабою нешта не падзялілі прыход. І вось, каб яны не сустракаліся разам, прыйшлось будаўнікам
выразать дзверы. Панове, давайте жить дружно. Вось гэты крыж выбіты з чырвонага граніту, а прывезлі яго сюды з суседняй вёскі аж на 7 падводах. Я вам скажу, што не знайшоўся яшчэ той дэшыфратар, які б расшыфраваў надпіс, зроблены на крыжы. І кажуць людзі, што гэты крыж нашмат старэйшы за касцёл. У не вельмі далёкія часы знайшліся тут людзі, якія захацелі гэты крыж вырваць. Яны тросам зацепілі крыж, падвязалі да трактара і пачалі рваць. Але трактар заглох і ніяк не хацеў заводзіцца. А людзі гэтыя, недзе так праз паўгода, скончылі сваё жыццё самагубствам. Майстра зрабіў такіх 3 аднолькавых алтары у Камаях, Варшаве і ў Парыжы. У час вайны варшаўскі алтар быў разбураны, і цяпер засталося такіх толькі 2 у Камаях і недзе ў Парыжы. Некалькі гадоў назад ля касцёлу вяліся будаўнічыя працы, і будаўнікі натыкнуліся на нейкую цэглу. Яны запыталі ў старых людзей, што гэта, і яны ім распавялі, што гэта падземны ход, які ад касцёлу вядзе да плебаніі, да могілак і на азёры. А яшчэ яны расказалі, што ў гады вайны немцы загналі сюды людзей, каб знішчыць, і людзі праз гэты падземны ход выйшлі з касцёлу і выратаваліся. Адна з залаў Варшаўскай кансерваторыі названа ў гонар Браніслава Рудкоўскага. А нарадзіўся Браніслав Рудкоўскі і вырас у Камаях. І лёс яго вельмі цесна звязаны з камайскім касцёлам. Таму што яшчэ маленькім хлопчыкам ён пасябраваў з арганістам, з ксяндзом і хадзіў вучыцца іграць на аргане. І месны ксёндз заўважыў, што хлопчык вельмі таленавіты і адправіў яго вучыцца ў Санкт-Петербург. Пасля ён яшчэ вучыўся ў Францыі, а ўжо ў Варшаве ён стаў вядомым дырыжорам, арганістам, прафесарам Варшаўскай акадэміі. Пра Камаі
Браніслаў ніколі не забываўся і кожен раз на Раство Христовае прысылаў камайскай школе 250 злотых. О, Анюля, дружа мой, ты заўсёды пры мне стой, зранку, увечары, уначы. Будь ласкавы памагчы, верна нам служыць Богу, каб адолець духа злога, каб любіць маму, тату, родны край і нашу хату. Гэта ікона была напісаная у 18 стагоддзі. І вось ужо 3-е стагоддзе людзі ходзяць ёй маліцца і прасіць, каб яна выратавала іх ад розных хвароб і няшчасцяў. Ведаеце, дапамагае. Колькі я не пытаўся ў старажылаў, што азначае слова камаі, так мне на маё пытанне ніхто і не адказаў. Але мне здаецца, што гэтае слово азначае нешта такое моцнае, трывалае, дужае, вялікае, як гэты храм Божы. Жадаю і нам набываць такія якасці. Да пабачэння!